Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Откажите, вы любите верши? Ой, я так люблю. Тому і вирішила стать поэтом. Буду складати пригожі і кранальні радки, а всі стануть слухати і захопляться. Так, сшиток есть, ручка есть. Можно починать. Салют, сябры! О, привітання, Янка! О, Яна, ти що, видатниця, домашнє задання не зробила? Привітання, Топа. Не хвалюйся, я усе зробила. А навошта тоді тут шиток? Да і я, Топочка, вирішила стати поетом. Ого! А ти здивляєшся, чого? Бачиш, я тобі у рифму отказала. Ой, значить, у мене докладно є поетичні здольності. Ой, і много віршів ти вже написала? Покуль ні одного. Я тільки сьогодні вирішила поетом стати. Так що не перешкоджай мені. Сиди тихенько. Я починаю. Ну, добре, починай. Ага-га-га-га-га-га. Га-га-га-га-га. Янка, а чого ти гагочеш? Твій перший вірш буде про гусей. Топа, при чим тут гусі? Навіщо ти мені перешкоджаєш? Все, пробач, Яночка, давай, працюй, я мовчу. Ну, Топа, ти мені зі своїми гусями усе сопсував. Ну, Мені здавалося, я вже придумала перший радок, а зараз одне гусь у голові. Ти моє натхнення спудив. Ось де мені тепер його шукати? а яно докладно було? Відомо було, але зараз зникло. Як його вернуть, не ведаю. А ти постарайся. Коли яно було, то не поспіло далеко утячи. Натхнення тут, у покойчику. Посади тихенько, і яно вернеться. Добре, поспробую. Янка, що, вернулося натхнення? Ні. О, слухай, А я, здається, ведаю, у чим справа. і у чим же? Натхнення не вертається, бо не здогадується, що ти поет. Чому, Топа? Ну, чому? Тому що ти виглядаєш не як поет, а як, звичайна дівчинка. Ой, і що ж зараз робити? Да все просто. Треба тебе особливо опрануть. О, почекай, я зараз. Ага. Ой, ніколи не думала, що поети ніяк особливо опранаються. Так. Ось. О. Ой, Ось. Янка, зробимо з тебе справжнього поета. Топа, чекай, а ковдра навошта? Так, укручуйся хутенько. У поета обов'язково повинні бути шалік, берет і довге утульне паліто. Я на нейкім портреті бачу. А покольки у тебе паліто нема, думаю, ковдра так само подійде. Ну як? Видатно! Ось тепер, Яна, ти виглядаєш як справжній поет. Ай, ну як відчування? Ой, щиро кажучи, мені вельми горячо. Ой, здається, я зараз розплавлюся. А ти не думай про це, сябровка. Чекай натхнення. Ой, добре, чекаю. Ну, натхнення прилетіло? Поки що ні. Але я, здається, кудись лячу. Ей, я! Ліску вирятую я!
утопила. Это ж яна так натхнілася, что полетела. Натхнілася? Поляцела? Ага, да яна ад спёкі. О, прытомнасць страціла. Яночка, а ты як? Ой. О, коска, прывітанне. Дзякуй, мне ўжо лепш. Лепш, вы мяне так напалохали, что я повітацца не паспела. Прывітанне, сябры. Так, а цяпер расказвайце, што у вас тут за эксперыменты? Да ніякіх экспериментов. Яна просто вырашила стать поэтом. Ого! Так, коска, вырашыла. Але натхненне чамусьці да мяне не прыляцела. Вось я і придумаў апрануць сяброўку як сапраўднага паэта. У берет, шалік і утульнае паліто, каб натхненне яе пазнала і прыляцела. А коўдра была быццам паліто. Ой, ну і насмяшылі вы мяне, сябры. А што тут смешнага? Мы зрабілі нешта не тое? Вядома, не тое. Ці можна ў цёплым пакойчыку так укручвацца? А як жа інакш прывабіць натхненне? Ну, дакладна, не знешнім выглядам. А чым? У кожнага свой спосаб. Кагосьці натхняе зорнае неба. Ой, якая прыгажосць! А кагосьці настройвае на творчасць разнакаляровае восеньскае лісце. О, лістапад! Гэта сапраўды прыгожа. А хтосьці, каб натхніцца, слухае птушыныя спевы. А ты, коска, што робіш, каб настроіцца на творчы лад? Я? А я танцую. І раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. У танцы мне і думаецца лепш, і розныя ідэі ў галаву прыходзяць. Коска, а ты што, складаеш вершы? Не, не складаю. А тады навошта табе натхненне? Скажу вам па сакрэце. Любую справу лепш рабіць натхнённа. Тады і праца ідзе значна лягчэй, і вынік лепш. Так, я зразумела. Каб натхніцца, трэба адшукаць, што цябе радуе, і падумаць, ці зрабіць гэта. Так? Правильно. Так. Янка, хутенька ўспамінай, што цябе натхняе? Думаю. Думаю, тое, што вы, мае лепшыя сябры, побач. Цудоўна. Значыць, у цябе ёсць усё, каб пачаць складаць вершы. Так, давай, сядай і пішы. А яшчэ мне вельмі прыемна глядзець разам з вамі цікавыя мультфільмы. О, коска! Давай уключым Яне для натхнення мультик. А чаму не? Думаю, мультфільм усе з задавальненнем паглядзяць. Як утульна нам, сябры. Толькі вечар на двары. Час нам цацкі ўсе збіраць і ісці адпачываць. О, Янка натхнілася. Вось і выдатна. Толькі сёння ўжо лепш адпачні, а заўтра з новымі сіламі за вершы возьмешся. Ну, добра. Тады чыстім зубкі, мыем тварыкі і лапкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя колдрачкі. Натхняльных сноў, сябры. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на рассвете
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.